Вітаю, шаноўнае спадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. Для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Александр Лукашенко склікаў паседжанне Савету бяспекі. На ім разгледзелі праект указу аб ацэнцы стану нацыянальнай бяспекі. Прэсавая служба Лукашэнкі рапартуе, што гэта абсалютна лагічны крок пасля прыняцця новай канцэпцыі бяспекі. Сярод іншага на паседжанні Лукашэнку паказалі ўзоры новай вайсковай формы. Яна нібыта будзе больш функцыйнай, зручнай і нават мусіць узняць прэстыж вайсковай службы, а ў дадатак дазволіць адысці ад імпарту некаторых матэрыялаў. Лідар НАУ і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка выпусціў адмысловае відэа з тлумачэннямі сітуацыі, што склалася ў каардынацыйнай радзе. Раней фракцыю Павла Латушкі, якая разам з некалькімі іншымі склала ў радзе большасць, і іншыя абраныя дэлегаты абвінавацілі ў спробах змяніць пад сябе статут арганізацыі. Является ли узурпацией власти, когда формируется большинство в избранном органе, которые планируют реализовать те программы, с которыми они шли на выборы? Нет, конечно же, не является. Это абсолютная классика демократии. Павел Латушка выказаў некалькі прапановаў для прадстаўнікоў апазіцыі, якія засцерагаюцца, што пасля прыняцця новага статуту не змогуць уплываць на працу рады. У прыватнасці, ён хоча ўвесці пасаду другога віцэ-спікера, а таксама разгледзець магчымасць замяшчэння пасадаў кіраўнікоў сталых камісіяў. Гэтыя пазіцыі могуць заняць апазіцыйныя дэлегаты рады. Владимир Путін выправіўся з візітам у Пхеньяну. У праграме сустрэча з паўночнакарэйскім дыктатарам Кім Чен Ынам. На думку аглядальнікаў, бакі будуць дамаўляцца пра павелічэнне паставак у Расею паўночнакарэйскіх снарадаў і ракетаў у абмен на перадачу КНДР расійскіх вайсковых тэхналогіяў. Путіна сустрэлі пампезна, на вуліцах вывесілі ягоныя партрэты і сцягі Расіі. Гэта другі візіт Путіна ў КНДР. Першы быў 24 гады таму. Кім Чен Ын двойчы прыязджаў у Расію, апошні раз у восень 2023 года. Тады ён разам з Путіным пабываў на касмадроме «Усходні». У расійскім Азове, што ў Растаўскай вобласці, пасля атакі дронаў загарэліся рэзервуары з нафтапрадуктамі. Пра гэта паведаміў губернатар рэгіёну. Кадры маштабнага пажару апублікавалі мясцовыя жыхары. З добрым утром, малыш. Мясцовыя СМІ паведамляюць пра сама меней 5 выбухаў і кажуць, што агнём можа быць ахоплены завод вытворчасці метанолу. Губернатар Растаўскай вобласці раней адзначыў, што паводле папярэдніх звестак ахвяраў няма. У Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў далі інфармацыю, што пажар у Азове тушаць больш за 70 пажарнікаў, 21 адзінка тэхнікі і пажарны цягнік. Еўрапейскія краіны НАТО і Канада павялічаць сёлета абаронныя выдаткі на 18%. Пра гэта заявіў генеральны сакратар альянсу Йенс Столтэнберг на сустрэчы з прэзідэнтам ЗША Джо Байдэнам. Гэта самы вялікі рост за апошнія дзесяцігоддзі. Акрамя таго, 23 краіны НАТО маюць выдаткаваць на абарону не меней за нарматыўныя 2% ВУП. За апошнія 4 гады колькасць краінаў, што выконваюць гэты нарматыў, павялічылася ўдвая. Гэта сведчыць, што еўрапейскія саюзнікі і Канада сапраўды актывізуюць свае намаганні і бяруць на сябе сваю долю агульнай адказнасці за абарону ўсіх нас у паўночна-атлантычным альянсе. Злучаным штатам важна ведаць, што большая частка гэтых грошай на самой справе выдаткоўваецца тут, у Злучаных Штатах. Саюзнікі купляюць усё больш і больш тэхнікі ў ЗША. Такім чынам, НАТО карысная для бяспекі ЗША, але НАТО карысная для стварэння працоўных месцаў у ЗША. Міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі пракаментаваў адказ Менску на патрабаванне высветліць асобу забойцы польскага жаўнера і перадаць яго ўладам Польшчы. Беларусь не стала шукаць вінаватага, а замест гэтага выставіла абвінавачанне на адрас суседняй краіны ў спыненні супрацы памежных службаў. Сікорскі назваў гэта хлуснёй. Смерць польскага жаўнера сталася адным з эпізодаў маштабнай гібрыднай агрэсіі, якую рэжымы Пуціна і Лукашэнкі развязалі на мяжы Беларусі з Еўразвязам. Мігранты з краінаў Азіі і Афрыкі цягам 3 гадоў штодзённа ўчыняюць спробы прарвацца з боку Беларусі. Пры гэтым памежнікі нашай краіны ім ніяк не замінаюць, а часам нават і дапамагаюць. 28 траўня адзін з мігрантаў цяжка параніў ножом польскага жаўнера Матэуша Сітыка, які бараніў мяжу. Той памёр у шпіталі 6 чэрвеня. Рэжысёр і журналіст Андрэй Гнёт падаў скаргу на пастанову суда Сербіі аб экстрадыцыі ў Беларусь.
Пра гэта паведаміла адвакатка Марыя Колесава-Гудзіліна. Яна зазначае, што каманда справілася са скаргаю ўсяго за 3 дні, дадзеныя сербскім заканадаўствам. Затрымалі рэжысёра летась у кастрычніку на запыт улада ў Беларусі. На радзіме Гнюта абвінавачваюць у нясплаце падаткаў. Абарона настойвае, што гэта палітычны пераслед. Сенатары ЗША падтрымалі ідэю надання беларускім дэмакратычным сілам статусу сталага назіральніка ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Пра гэта паведаміла прадстаўніцтва ў замежных справах аб'яднанага пераходнага кабінету. Ліст амбасадарцы ЗША ОАН Лінді Томас Грінфілд з просьбай супрацы з беларускім дэмакратычным рухам накіравалі кіраўнікі сенацкага сходу за вольную Беларусь, сенатары Джин Шагін і Роджер Уікер. Паводле прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету ў замежных справах Валера Кавалеўскага, статус сталага назіральніка ОАН стане лагічным развіццём інстытуцыялізацыі стасункаў беларускіх дэмакратычных сілаў з партнёрамі. Гэткія механізмы дапамагаюць Беларусі заставацца ў міжнародным парадку дня. Раман Галоўчанка не губляе аптымізму. Прэм'ер-міністр Беларусі заявіў у эфіры дзяржаўнага тэлебачання пра пабудову беларускага порту ў расійскім Мурманску да 2028 года. Згодна Галоўчанку, ўжо вядуцца перадпраектныя працы. Неабходнасць беларускага порту на беразе паўночнага ледавітага акіяну прэм'ер-міністр патлумачыў пытаннямі бяспекі для беларускіх грузаў. Маўляў, ужо цяпер існуе рызыка закрыцця пратокаў, што злучаюць Балтыйскае і Паўночнае мора для расійскіх судоў. У Беларусі зноў на 1 капейку падаражэла паліва, паведамляе канцэрн Белнафтахім. Цяпер літр, напрыклад, 92-го бензіну каштуе 2 рублі 31 капейку, а літр 98-га 2 рублі 63 капейкі. Гэта ўжо 5-е планавае падаражэнне з пачатку года. У траўні Савет міністраў прыняў пастанову, згодна з якой паліва мае вырасці ў цане на 8 капеек, але рабіць гэта загадалі плаўна. У выніку Белнафтахім штотыдзень дадае 1 капейку да цаны. Людзі ва ўсім свеце ўсё меней цікавяцца навінамі і называюць іх сумнымі ды дэпрэсіўнымі. Пра гэта сведчыць даследаванне Ройтараўскага інстытуту вывучэння журналістыкі, што ў Оксфардскім універсітэце. У апытанні, праведзеным сёлета ў студзені і лютым, узялі ўдзел амаль 95 тысяч асобаў з 47 краінаў свету. Згодна з атрыманымі звесткамі, 4 з кожных 10 рэспандэнтаў, або 39%, свядома пазбягаюць прагляду навінаў. У 2017 годзе гэты паказнік быў значна ніжэйшы. Ён складаў 29%. Паводле аўтараў дакладу, такое жаданне пазбягаць актуальных навінаў можа быць выкліканае войнамі ва Ўкраіне і на Блізкім Усходзе. Што ж да тых, хто вельмі уважны, важліва сочыць за навінамі, то іхная колькасць скарацілася ў свеце да 46%. У 2017 паказнік складаў 63%. У гарадзенскім заапарку з'явіліся новыя гадаванцы. Жывёлінаў прывезлі з Расіі, пакуль іх трымаюць на каранціне, але відэа з імі ўжо можна пабачыць. З маскоўскага заапарку ў гарадзенскі прыехалі джэйраны, японскі журавель, алеутскія канадскія казаркі, кітайскія гусі і грызуны. З тульскага экзатарыуму ў горадню пераехалі аўстралійская яшчарка і шэрая каралеўская змяя. На гэтым у мяне ўсё. Калі глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю каментаваць і ставіць падабайкі. Сустрэнемся заўтра.